Дзве легенды эпохі адраджэння Марцін Лютер і Францыск Скарына не забытыя і праз 500 гадоў. У дзяржаўнай філармоніі прайшоў канцэрт музычнае прысвячэнне знакамітым дзеячам. Спецыяльны госць з Францыі, маэстра трамбона, прафесар Жак Мажэ. Падрабязней Ларыса Гулякевіч. Каб саліраваць на трамбоне, трэба віртуозна ім валодаць. Для духавікоў-музыкантаў трапіць на майстар-клас да прафесара Парыжскай швейцарскай кансерваторыі, Такійскага універсітэта і італьянскай акадэміі Санта Чычілія де Рома – вялікая ўдача. Мэтр трамбона Жак Мажэ з'яўляецца сапраўдным паслом французскай музычнай выканаўчай школы. Ён дае майстар-класы ва ўсім свеце, а вядомыя кампазітары прысвячаюць яму свае творы. Дзякуючы месье Мажэ, такі духавы інструмент, як трамбон, становіцца сольным на сцэне. Але перш за ўсё маэстра прыехаў, каб даць майстар-класы ў Мінску, Маладзечне і іншых гарадах Беларусі. Канешне, можна пагадзіцца, што трамбон не сольны інструмент, а аркестравы. Аднак я працую над гэтым, імкнуся выконваць творы, спецыяльна напісаныя для гэтага інструмента сучаснымі кампазітарамі. Каб паказаць усе цудоўныя магчымасці трамбона і на ўзроўні з іншымі інструментамі быць сольным выканаўцам. І мне вельмі прыемна, што я даю новае жыццё гэтаму інструменту. Праграма канцэрта насычаная – шэдэўры Арбана, Баха, а таксама харалы Марціна Лютэра. Канцэрціна для трамбона іспанскага кампазітара Феррэра Феррана, спецыяльна напісанага для трамбаніста Жака Мажэ. Тібон эн Жак. Ужо з назвы мы разумеем, што ён прысвечаны Жаку. Што такое тібон? Гэта змяншальна-ласкальная трамбона нашага інструмента. І таму можна сказаць, што гэты канцэрт гэта такое як спаборніцтва паміж аркестрам, які уяўляе сабой Тома з мультфільма Том і Джэрі, і Жак гэта будзе як мышаня Джэрі, і вось гэта будзе спаборніцтва, і мы не ведаем, хто каго пераможа. Але ў канцэрце прагучала яшчэ адна прэм'ера – архіўная знаходка духоўнай сімфоніі Сполаччыны. Гэта будзе духавая сімфонія Сполаччыны. І менавіта ў гэты канцэрт, прысвечаны 500-годзю беларускага кнігадрукавання, нашага героя са славнага горада Полацка, і мы ўключылі менавіта полацкую музыку, старадаўнюю полацкую музыку, аднаўляючы гэту архіўную знаходку. Так што сапраўды цэлы шэраг унікальных прэм'ер у гэтым канцэрце. У планах прафесара Мажэ зрабіць яшчэ некалькі сумесных праектаў з беларускімі музыкантамі. Ларыса Гулякевіч, Іван Бартыновіч, агенцтва Таленавін.